Ну, вось, як вы, Таццяна, ставіцеся да пароды на вашы вершы? Я стаўлюся вельмі добра. Больш таго, іншы раз я спецыяльна для крытыкаў, для парадыстаў падкідваю тэму ў выглядзе верша. Ну, вось, адзін з такіх вершаў: «Не сумуй, што прыйшоў не першы. Будзеш лепшы адзін і сёння, для цябе напішу я вершы, прачытаю пад жоўтай поўняй, каб у снах мяне бачыў зноўку, каб дзень адчыняла дзверы, для цябе я пяю салоўкай, каб ты мне хоць крыху паверыў. Не сумуй, што ізноў забыла напісаць смс-пасланне, што ты мой, што адзіны, мілы, табе ціха прашэпча ранне. Сёння ты не такі самотны, ад усіх зачыняем дзверы. Ну і што, што адкрыты вокны? Хай над намі плыве Венера». Гэта яна для мяне напісала, я адразу адкажу ёй пародыяй на гэты верш, правда, пародыя. Это вы загадзя не дамаўляліся, не? Карацей. Ну, па-зямляцку можна было б і дамовіцца, ну, а мая пародыя гучыць так. Яна карацейшая? На палову. Не крыўдуй, што не першы прыйшоў ты, больш таго ты ў мяне і не другі, і не трэці, і над не чацвёрты, хоць і самы з усіх дарагі. Ты не першы, аднак і не лішні. Не маркоцься ж дарэмна в журбе, хай сабе. І кахала я іншых, вершы ўсё ж прысвячаю табе. Ну, ну вось, бачыце, як да, можна гэта... інтэрпратаваць Але вашу... Ведаеце, што вот хацела сама пародыі, ну вот як хацела, што ну, я да, атрымала, наклікалі. Наклікала. Ну, такую заочную мы, такую дуэль, мы за сём пазнякова, якраз наклікалі пародыі.